як было? Было гэта ў 92 годзе, калі толькі з'явіліся нашы нацыянальныя сімвалы. Ну і гэта было для нас, вось, для нашай кампаніі той, вельмі радасна. Тады вось, у той час было такое, сцягі не маглі так набыць у магазинах. Іх, калі вывешвалі, былі нейкія святы, вось такія дзяржаўныя, то тыя, хто мог, іх здымаў там нават з дамоў, ну так, для сябе, каб мець гэтыя сцягі. Не для таго, чтобы яго неяк пашкодзіць ці што. Гэта было просто, ну іх не хапала. Што цікава, што менавіта па гэтаму сцягу беларусаў вызначаюць у другіх краінах. Тебе не трэба там крычаць, хаця сцяг быў другі, але ж ты, мы калі выходзім там з цягніка, надзяваем на сабе гэты сцяг, і ўсё, ты ўжо адразу знаходзіш прыхільнікаў нашай каманды, адразу мы сустракаемся, адразу ідзе гутарка, і адразу разам. Гэты сцяг быў сапраўдным, і заўзятары каманды беларускай збіраліся менавіта пад гэтым сцягам. А пад дзяржаўным сцягам тады сядзелі толькі функцыянеры, там і нейкія афіцыйныя асобы, якія ездзілі паўсюль з камандай. Быў гэты сцяг і на апошняй вандроўкі у Вільні, куды мы ездзілі на перапахаванне Каліноўскага. Туды я просто не мог яго не ўзяць. Дзень волі, то гэта было абавязкова. На сапраўдны дзень незалежнасці гэты сцяг я таксама заўжды вывешваю. Ніколі не было такога, чтоб да мяне прыйшлі і пачалі штосьці там з-за гэтага сцяга весці нейкі адміністрацыйны працэс. Мара моя ўжо ў тым, каб гэты сцяг, я аб гэтым і раней казаў, каб гэты сцяг насамрэч узнялі на тое месца, дзе ён і быў да гэтага. Як можна знішчыць тое, што незнішчаемае? Для мяне прыняць іншы сцяг – гэта здрадзіць краіне, таму што для мяне не існуе іншага. Вось ён, все. Бел-чырвона-белы сцяг – гэта беларускі сцяг. Іншага не можа быць.